Прывітанне. Раней я распавядала, што ў нас няма фізрука. І я змагалась, каб ён з'явіўся. І ён зараз ужо з'явіўся. І зараз, но ён з'явіўся не такі, як я хацела. Гэта жанчына, якая вельмі сильно крычыць. І ну як яна крычыць? Ну, по-рознаму. Спачатку я думала, што яна больш такая, менш нармальная. А зараз, потым, яна зусім ужо. Па-першых, яна, ну, хлопчыкі школьнічалі, і яна іх па углам паставіла. Я думаю, яна не мае права на гэта, каб ставіць дзетак в угол. А што з імі рабіць? Ничего, просто сказать: «Тише, заминайте нам». А яна вместо этого ставит в угол. А яшчэ у нас там драўляны пол. І усе на ім кувыркаюцца. Це я просила, каб яна достала маты, але яна іх не дастае. Яна мне сказала, что купи свои маты и доставай. Я так раззлавалась на гэта. Потому что это зусім ужо. Маты не яе, яны школьныя. Когда дети на них запрыгивают, яна на гэта ругается вельмі. Ну, хтосьці хоть один звук издаст, и все, сразу яна пачне крычаць. Ну пакажы, як яна крычыць. Можа, яна не крычыць, а просто просіць цвёрда так. Не. Напрыклад. Она кричит: «А ну тихо! Тишина сделали!» А яшчэ? Ну, яшчэ там кричит: «Ну как ты делаешь это упражнение, ты вообще идиот!» Такія словы? Так. А хлопчыкам падабаецца? Я не ведаю. Если они так до этого добиваются, напэўна, им гэта падабаецца. А дзяўчынкам? Дзяўчынкам не. Яна нават, дети сидят вместе, яна их: «Ты на гэты конец, ты на гэты конец лавочки, ты на этот, ты туда!» Такая строгая. Да. Ну, Ля Каміла, вось ты займаешся плаваннем. Там же трэнер таксама, напэўна, строгая. Не, яна добрая, но только яна крычыць, калі хлопцы вельмі сильно вредничают. Ну не так, як фізручка. Не, конечно, не. Ну, яна працуе месяца ўжо 2. І яна до сих пор не вывучыла, як нас зовут. Поэтому, калі ей трэба камусь обратиться, она кричит: «Мальчик, иди сюда, девочка, иди сюда». А И калі пальцем показывает. Пальцам? А калі не той мальчик ці не тая девочка да яе ідзе, што яна робіць? «Эй, ты», крычыць, «не ты»? Кричит: «Эй, я не тебя попросила, а ну-ка в строй». А я ж, она нас учит, як в армии. Як? Ну, не в армии, мы в школе. І як яна вучыць? Аўтамат браць у рукі? Не. Яна: «Ноги ровно. Вы видите, как командир стоит». А яшчэ: «На право». Мне это вельмі злуе. А ў каго не атрымліваецца? Но она сразу на них кричит. Што И кажа? сразу говорит: «По парам и учитесь». І ўсе дзеці яе слухаюцца і баяцца. Так. А нехта спрабаваў ёй штосьці казаць? Нет, такие я сказала, что, ну, мы не в армии, мы в школе. Я яшчэ, каб яна маты доставала, я ей казала. А яна што? Она такая: «Купи свои маты и доставай». А калі я ей казала, что мы не в армии, а в школе, она говорит: «Ну так надо, это моя работа. Чего ты влазишь в чужое дело?» А чаго ты ўлазіш? Потому что мне это не падабаецца. Что так не павінна быць. Хай ідзе в армію, будзе там каким-нибудь. Будзе вучыць тех, кто в армии учится, а не нас. Ты што, дзіцячы праваабаронца? Дзіцячы праваабаронца ты? Да. Цябе яшчэ ў школе адвакат не называюць? Не. Калі яна будзе так продолжать, я у школе вешала плакаты «Верните физрука». И буду вешать «Замените физрука». Ну, і з дзецьмі крыху, каб яны таксама такую пазіцыю становілись против яе. Ну, яны не станут, напэўна, тому што яны баяцца яе. І баяцца як некого в камуфляжу человека с пистолетом огромным. Они ее так боятся. Я не зусім не боюсь. Напэўна, яна на мяне менш крычыць, таму што я ей там кажу, што так нельга. Напэўна, я ей даю отпор, і она уже так менш на мяне крычыць, чым раней.